Усё. Ну і добра. Ой. Ну, які цуд, які ж цуд, да? Штосьці мне падказвае, што гэта канец. І зноў жа вітаю вас на сваім канале. Да, мы працягваем сёння гуляць у Project Zomboid. На самой справе я ўжо не памятаю, што было ў папярэднім эпізодзе. Памятаю, што ў нас няма вады, таму нам патрэбна будаўніцтва чытаць, каб потым пабудаваць бочкі. Я памятаю, што для бочак патрэбен 7 ўзровень будаўніцтва, але я памятаю, што магчыма зрабіць нейкія выродлівыя бочкі, якія прасцей будаваць. А ў нас будаўніцтва... А ў нас яго, ну, амаль што няма, толькі другі ўзровень. Это дрэнна, але у нас усё яшчэ ёсць. Што у нас там? Піла, малаток, у нас гэта ёсць, таму мы можам пайсці і разбурыць нейкія сталы дзесьці. Але зараз будзе 12, таму мы можам застацца трошкі, паглядзець відэа аб тым, як будаваць гэтыя бочкі. Усё. Ну і добра. Так філы ў нас і няма. Я і забыўся штосьці. Ну ладно, разбурым тое, што мы можам разбурыць. Вось тут яшчэ... Хто вы? Што вы тут робіце? Ой. А вось гэты гук мне ну зусім не падабаецца. І вы ўсе разумееце, што на гэтым можа і скончыцца гісторыя нашага Сцепана Псіхапатыча. Усё было добра, ладно. Ладно, вады няма. Няхай будзе. Нічога дрэннага не атрымалася. Ну няма вады, няма. Ну там... Што яшчэ? Падралі мяне яшчэ, да, было такое, но... Мне гэта зусім не падабаецца. І вы разумееце чаму. Было ў мяне аднойчы такое, што прыляцеў гэты верталёт, і ўсё. І гульня моя скончылася. І штосьці мне нагадвае аб гэтай сітуацыі. І штосьці мне дрэнна становіцца. Але пакуль што ўсё добра, таму я спадзяюся, што так і будзе. У нас дуже шмат вітамінаў, тому будем на іх
Жыць. Ну навошта ён прыляцеў? Ну, зараз. Калі я хачу спаць, мы можам пайсці вось сюды, і тут ніхто нічога нам не зробіць. Ладно, не, мы пойдзем туды, і будзем біць гэтых зомбі, пакуль яны усе не скончацца. Вось што я думаю, вось як мы зробім. Што яны нам зробяць, гэтыя зомбі? Ой. Ой. Ой-ой-ой. Побегли мы отсюда. Усё. Было, конечно, добра. Мне спадабалася гуляць у гэтую гульню. Але, ну, у першы раз усё можа быць не так, як гэта... Не ўсё бывае добра. Не ўсё. Да, было цудоўна, было весела, але калі вось такое атрымліваецца ў горадзе, то калісьці патрэбна было скончыць. Чаму б не зараз, да? Але мы ўсё яшчэ можам... Не, нічога мы ўжо не можам. Нічога. Мы тут памрэм. Вось так і загінуў наш Сцяпан Псіхапатыч. Хто ж ведаў, што так адбудзецца? Хто ж ведаў? Ніхто не ведаў. Але так атрымалася. Ці мы можам пачаць новае выжыванне ў лесе, а? Як вам такая ідэя? На мой погляд, добрая. Ну калі ўжо ўляціць гэты верталёт? Калі ўжо ўляціць? Мне не падабаецца гэта. Тут дужа шмат зомбі, яны ўсе хочуць маей смерці. Не. Які жах, які жах. У вас нічога не атрымаецца, я буду жыць, я буду біцца. Я буду біцца. Ніякі верталёт нічога не зробіць. Усё будзе добра. Усё будзе добра. Я хочу думать, что все будет добро. И все будет добро. Нет. Нет. Побегли. Что это? Где мои витаминки? Вертолет улетел. Это наша магчимость. Не-не. Побегли. О. Побегли уже кудысьці.
Я не хочу, каб усё скончылася вось так. Не хочу. Мне так не падабаецца. Это ж патрэбна пачынаць спачатку. А, куды бяжаць? У лесе. Мы можам схавацца ў лесе. Мы можам схавацца ў лесе. Ну падай. Я нічога не магу зрабіць. Што рабіць? Што рабіць? А мы прыйдзем да пажаркі, і там будзе столькі зомбі. А дзе мы будзем спаць? Нам дзесьці патрэбна паспаць. Вось дзесьці тут зомбі павінна быць не так многа. Але іх усё роўна там будзе даволі. Навошта ты гэта зрабіў? Дурань. Пасядзім трошкі. Вось зараз я разумею, чаму у твітары некаторыя жанчыны кажуць, што яны б лепей выбралі медведзя, чым мужчыну. Вось зараз я іх разумею. У лесе з мядзведзем даволі супакойна. На самой справе яшчэ і дождж. Дзе мы будзем спаць? А можам і тут спаць. Но зараз мы зразумеем, ці скончыцца наше выжыванне тут, ці не, таму што я буду спаць на зямлі, калі тут паўсюль зомбі. Ладно, можа не тут, можа дзесьці далей. Я спадзяюся, што выжыванне наше не скончыцца, але усе мы ведаем, што нічым добрым гэта не скончыцца. Ну, што тут зробіш? Мы паспалі. Усё добра. Зараз мы пойдзем глядзець, што там у горадзе. Думаю, што тут зомбей будзе ой як много. Так, пойдзем біцца вось сюды. Можа, это блокаторы? Ой, штосьці у вас тут так много. Я яшчэ да горада не дашоў, а яны ўжо тут. А пайшлі вы ў дупу. Я пабег. Штосьці мне это зусім не падабаецца. Ёсць у мяне трошкі ідэй. Але якія яны добрыя, я не ведаю. Так. Тут пакуль што ўсё добра. Вось так і паспаў. Ён зноў хоча спаць. Але мы можам у гэтай хаце і паспаць. У-у-у. Адкуль ты тут? Паспалі. І нам патрэбна яе адбіць ад зомбі.
Як я гэта буду рабіць, я не ведаю, але пойдзем. Ой. А што вы тут робіце? Пабег я адсюль. Колькі вас тут? Маці родная. А што вы ўсе тут робіце? Немс. Штосьці мне падказвае, што гэта канец. Я не ведаю, што, але штосьці падказвае. Ну, які цуд, які ж цуд, да? І што жа мне з вамі рабіць? У мяне ёсць план. Пакуль яны тут, мы пабеглі дадому. А там-то іх ужо няма. Ну, не, яны ўсё яшчэ там ходзяць, але не так много. Ну, іх не так много. Тут, пакуль што. Можа, іх там на паркоўцы столькі, што я зараз выйду з гульні і пайду гуляць, я не ведаю, у Майнкрафт нейкі. Як вы гэта робіце толькі? Ой, добра. Мне падабаецца, як я на такія вялікія раны просто прыляпіў пластыр і, ну і добра. Ой. Это будет долго. Ой. Мабыць, гэта з зомбі. Я ж не ведаю, ніхто не ведае. Чаму? Адкуль вы ведаеце, што гэта зомбі-вірус, а? Можа, гэта проста я надышаўся гэтымі ўсімі бруднымі рэчамі. А вы ўжо тут клічце мяне зомбі. Адкуль вы ведаеце, што я зомбі? Мабыць, мне проста дрэнна, мабыць, дзень такі ў мяне быў непрыемны, таму мне дрэнна зрабілася. Адкуль вы ведаеце, што я зомбі?
Цікавае відэа атрымліваецца пакуль што цікавае, да. Я нават не думаў, што ўсё будзе настолькі дрэнна, калі я вярнуся ў гэтую гульню. Усё і так было, ну, не вельмі добра, у нас няма вады, у нас яшчэ шмат чаго дрэнна атрымліваецца. Вось, я ж казаў, што гэта не таму, што я зомбі, а таму, што я сядзеў доўга паводле зомбі. Ты тут адкуль? Ой, гэта я здарма зрабіў. Ну вось навошта я гэта зрабіў? Усе вокны яны пабілі мне. Вось што за людзі? Што за людзі? Віншую, пажарка зноў жа наша. Ну, амаль што. Там, канешне, яшчэ даволі многа зомбі, але гэта ўсё на вуліцы. У самой хаце ўсё добра, таму я лічу, што увогуле ўсё добра. І зноў жа, які вынік мы можам сёння зрабіць? Я хацеў пабудаваць трохі бочак, каб у нас была вада. Але, калі я пашоў сваё будаўніцтва качаць, прыляцеў верталёт, і мы папалі ў такую дупу, з якой яшчэ, ну, не хутка мы выйдзем. Але Сцяпан Псіхапатыч выжыў. Гэта ж добра, да? Да. Таму бочкі, канешне, мы пабудуем ужо ў наступных серыях. Але спачатку нам патрэбна забіць усіх тых зомбі, якія тут з'явіліся навошта. Канешне, я думаў, што гэта ўжо ўсё. Мы скончылі з Project Zomboid, таму што, ну, было ў мяне ўжо аднойчы, калі прыляцеў верталёт. Я был у Малдро, у самом цэнтры горада. У мяне нічога не было, і я, ну, усё скончылася ў той момант. Але тут мне пашанцавала выжыць. І гэта ж добра. Будзем працягваць далей гуляць у гэтую гульню. Націсквайце на падабайку. Калі вам спадабалася, пішыце свае думкі. Сустрэнемся ў наступных эпізодах.